Добрый день. Что адбудзецца ў Беларусі до конца 2019 году? Перспектыва і рэтраспектыва паўгоддзя ў сённяшняй зоне свабоды, апошняй у гэтым сезоне. У ёй удзельнічаюць мой калега Юрый Дракахруст у праскай студыі, на відэасувязі з Менску Віталь Цыганкоў. Як заўсёды, вас чакае моўная рубрыка ад Венцука вячоркі, а таксама два знакамітыя аўтары свабоды, якіх вы пачуеце неўзабаве. Як дасціпна казаў Уінстон Чэрчыль, прадказання вельмі цяжкі занятак. Асабліва цяжка прадказваць будучыню. Тым не менш, мы паспрабуем. Ну і пачнем, натуральна, чарговы канфлікт з Расіяй. Ён пачаўся яшчэ летась з выступу прэм'ера Расіі Дмітрыя Мядзведзева, які прапанаваў Беларусі такі выбар. Альбо больш глыбокая інтэграцыя, рэалізацыя пунктаў саюзнай дамовы 20гадовай даўніны, альбо істотнае скарачэнне расійскай эканамічнай дапамогі. Вакол гэтай прапановы і ішоў двубой хаўруснікаў всю першую палову 2019 году. Віталь, я вот наўпрост вас запытаюся, ці адбудзецца рэферэндум аб паглыбленні інтэграцыі? Я могу наўпрост адказаць не. Пры ўсім тым, што заўсёды рызыкоўна рабіць прагнозы, гэта той самы варыянт, дзе мне здаецца, процент верагоднасці менавіта майго прагнозу дастаткова вялікі. Ну, глядзіце, у нас в Беларусі адбываецца выбарчая кампанія. Спачатку не вельмі значная парламенцкая, потым больш значная прэзідэнцкая. У гэты момант куды можна всунуць яшчэ нейкую кампанію па рэферэндуму. Гэта тая рэч, якая збівае ўсе сцэнарыі, якая разбівае усе спланаваныя ўжо падыходы ўлады. А мы бачым, што дэ-факта Александр Лукашенко сваю выбарчую кампанію ўжо вядзе у даволі папулісцкім рэчышчы, менавіта сацыяльна-эканамічным стылі. І тут рэферэндум абсалютна не патрэбны Беларусі, і нават калі ён, можа быць, быў бы патрэбны Расіі, в дадзеным выпадку Менск зробіць все, каб прынамсі да прэзідэнцкіх выбараў 2020 году ніякага рэферэндуму не было. Гэта можна дастаткова, скажем, упэўнена прагназаваць. Ну і ў далейшых зонах свабоды мы праверым, ці спраўдзіцца ваш прагноз. А зараз дамо слова музычным героям Лявона Вольскага, Саўку ды Грышку, які вельмі трапна выказаліся пра цяпер ужо былога расійскага амбасадара Міхаіла Бабіча у самы разгар ягонага канфлікту з афіцыйным Менскам. Бабіч, рускі пасол у нас, кажа пра нефть і газ і пра баланс. Даў інтэрв'ю ён дас пра мас і пра калас, проста атас. Што хоча, кажа гэты Бабіч, бо там за Бабічам Москва. З Москвой сумленна не згуляеш, доказана не раз і не два. Бабіч, вельмі дзёрзкі персонаж, нам раскажа пра Крым наш. О-о-о-о-о. Бабіч, не боится никого, кроме Путина своего. Бабіч, вельмі дзёрзкі персонаж, нам раскажа пра Крым наш. О-о-о-о-о. Бабіч, не боится никого, кроме Путина своего. Міхаіл Бабіч упершыню такі расійскі пасол быў у Беларусі, упершыню адбылося адкліканне расійскага пасла ў Беларусі. Ён не баяўся адкрыта спрачацца з афіцыйнай пазіцыі Менску. Фактычна, з самім Александром Лукашэнкам сустракаўся з прадстаўнікамі ўладнай эліты вельмі шчыльна. І МЗС не выбіраў выразы, калі спрачаўся з ім і калі крытыкаваў яго. Юра, ці магчыма было прадказаць адклікання расійскага пасла з Беларусі? Падаецца, у вашых прагнозах гэтага не было, хутчэй інакш. Так, прымаю ваш закід, але варта сказаць, што я быў у хорошай кампаніі. Самыя розныя эксперты, беларускія, расійскія, все ж таки казалі, што хутчэй за ўсё не, бо ён пасланец Пуціна, ён не так ужо не такі вялікі тэрмін у Беларусі прабыў. Рэшце рэшт, ён не рабіў нічога такога, уж ведаеце, там
казалі пра яго, што ён, маўляў, генерал-губернатар, но генерал-губернатары вызначаюцца не тым, што яны даюць інтэрв'ю, а тым, што яны загадваюць. Бабіч нікому нічога не загадваў. Вось. Ну і вот у мяне, напрыклад, была гіпотэза, што калі ўжо в самы разгар вот этих всіх спрэчак, ему зробяць просто бойкот. То есть Лукашенко забароніць чыноўнікам з ім сустракацца, што ён забароніць яму наведваць прадпрыемства, зробіць такое вот коло ізаляцыі, як бы, і все. А тое, што Путін будзе вымушаны фактычна яго адклікаць, па шчырасці мала хто меркаваў, што сведчыць пра тое, што, ну, вот такая, знаете, версія, што, маўляў, там, як Крамлі скажуць, так і будзе, не все так і будзе. Так, па сутнасці нічога не зменіцца. Ад таго, што прыехаў новы амбасадар, это не значит, што... Ці з ім скандалы паўторацца такога кшталту? З новым? Ці новыя скандалы будуць? Не. Я думаю, што тут будзе іншы жанр, іншы стыль, больш мягкі, больш лагодны. Як бы, ну вот яны паспрабавалі, яны... І рэакцыя беларускага МЗС таксама будзе больш лагодная? Не, так там не будзе спрэчак. Там, калі нешта і будзе, то толькі за кадрам, мы пра это не будзем ведаць. Вот. Але, як бы, скандалов не будзе. Я не думаю, што з новым паслом паўторыцца сітуацыя. Яны паспрабавалі. Ну, проба атрымалася. Магчыма, яны нешта на этом і выйгралі, але так выглядае, што не шмат. З пачатку гэтага года ў Расіі набыў моц так званы падатковы манеўр у нафтавай галіне. Для Беларусі гэта азначае рэальныя страты. І гэта бадай, што галоўная праблема ў двухбаковых адносінах. А, Віталь, ваш прагноз, ці дадуць расейцы Беларусі кампенсацыю за гэты падатковы манеўр? Ну, логіка всіх папярэдніх дзеянняў кажа, што не дадуць, паколькі іначай для чаго было б ўсё гэта пачынаць і зараз развернуць, прызнаць, што ўсё гэта Масква рабіла неправільна, калі дабівалася вот змены гэтага падатковага манеўру. Ну, это просто выглядае не вельмі рэалістычным. Рэч у тым, што это супадае з двума такімі галоўнымі тэндэнцыямі беларуска-расійскай палітыцы. Па-першае, што ў самой Расіі, так сказать, грошай становіцца ўсё менш, денег нет, но вы держитесь, як сказаў Медведзеў. А па-другое, таму, што Расія в адносінах з Беларусю вырашыла, ну, менавіта взять курс на, скажем, зніжэнне гэтых датацыяў, скажем так, за меншыя грошы больш геапалітычнай паслухмянасці. Ну, наколькі ім это ўдаецца, гэта адно пытанне. Другое пытанне, што такі курс яны взялі. І вось гэты падатковы маневр, это тое, што, ну, адпавядае ўсім законам, там, всё гэта дзеянне там скончылось, цяпер гэтыя грошы ўжо не ідуць беларускі бюджэт. І, магчыма, каб, скажем, ну, будзе прынята все-таки не такое радыкальнае рашэнне пра нейкія адносіны з Беларусю абвастраць, а каб падтрымліваць іх на нейкай больш-менш нейтральнай, скажем, там, паласе, то будзе кампенсацыя в нейкай іншай сферы. Магчыма, у размовах пра цэну на газ расійскія там прадстаўнікі скажуць беларускім, што давайте мы вам вот это, скажем, кампенсуем в такой форме. Ну, а тое, што вось яны даціснуць менавіта гэты падатковы маневр, паколькі, ну, так ім зручней і так ужо на гэта был узяты курс як мінімум апошнія гады 2, то мне гэта таксама здаецца дастаткова моцна верагодным. Знакамітай песні Саўкі ды Грышкі пра Расію заразу ўжо больш за 7 гадоў, але яна па-ранейшаму актуальная. Несмотря на то, что мы братья-славяне, цветок нашей дружбы скоро завянет. И вот только не надо с позиции силы. Это еще неправда, что мы не платили. Это вынік палітики попередній. Ми цалком у пастці країни сусідній. Вось вам і святи, вось вам парады, вось вам селекторные нарады. Так что, у нас они отключат газ? Россия, зараза, не хоча поділитися газом. Быкуе козлица, не хоча газом поділитися. Россия, вядома, таксама малойца. Не спушчы з поля такое молотить. Але ж тая наша вышэйшая ўлада могла бы прадбачыць такія расклады. Так вот вы конье, Дима, с Володем. Плявать, мы тогда на дрова переходим. Деревья у нас, як болоте пиявок. Нас не запугаешь снижением поставок. Так что, у нас яны отключаць газ? Россия, зараза, не хоча поділитися газом. быкуем
кажліца не хоча газам подзяліцца. Юра, Віталь казаў пра тое, што Расія, магчыма, можа кампенсаваць Беларусі страты ад падатковага манэвру цаной на газ. Ну вот сёлета якраз завяршаецца газавая дамова паміж Расіяй і Беларусю, і спрэчка якраз палягае ў цане на газ. А цяпер на $129 за кубаметр для Беларусі. Вот, пры канцы мінулага году Александр Лукашенко нібыта паспрачаўся з Пуціным на саміце Еўразійскага саюзу наконт цаны на газ, паколькі Путін прапановвае $200 замест. Ну, не то, что пропановал. Он сказал, что как бы по правде, по уму, как бы, вот для белорусов это 200. На самом деле, там нават меньше, чем 102-129, потому что там есть такая схема ператаможки, как бы Россия поставляет певную частку нафты, дае Беларусі магчымасць ее фактычна перапрадаваць, так что цена атрымліваецца як бы і менш. А тут, якая ваша прагнозная лічба? Я думаю, 150-170. 150-170. До 200 яно наўрад ці, як бы тут все ж таки яны можа крышачку і пойдуць, як бы насустрач, так же як з гэтым падатковым манеўрам, ён же так повольно развивается. Вот. Ну, это же не то, что одразу все скоротили, там на 6 годов. Так и тут. Для Беларуси, хутчэй за все, ну, оно подвысится, но не до усясветной цены. Вось. Але я думаю, что по великим рахунку великой саступки тут не будет. И, на мой погляд, тут есть еще як бы такі геополітичний фактор, что, ну, вот як бы была Украина такая, вот Украина Порошенко, вот она такая як бы страшная фашистская хунта, там, як это русская пропаганда казала. А зараз какая хунта? Кто хунта? Зеленский хунта, что ли, так сказать? Зеленский фашист, ну, это лухта. Вот. Так что з Украінай так ці інакш, прынамсі, як бы напружанасць як бы зменшыцца, хутчэй за ўсё, а тады, уласна, за што Беларусю, так сказать, узнагароджваць танным газом. Ну, паколькі, так сказать, браты, сябры, можа, и, так сказать, как-то интегруемся. Хотя я думаю, что российцы уже разумеют, что этого не будет. Вот. Но тем не меньше. Вот я кажу, что, на мой погляд, вот 150-170 мой прогноз. Нервовыми будут перамовы. Часто нервовыми, да, они уже идут нервовые, и уже там скандалят, и уже, так бы мовить, всякие взаимные обвинувачивания, аргументы и так далее. Не выключено, что нават под, что называется, звон курантов, як у 6-7 годзе вот был такі таксама скандал и такі конфликт. Я не выключаю, что и гэтым годом под Новый год, под елочку урэшце рэшт заключат контракт компромиссный, но як бы но не так, как хотелось бы Беларуси, не так, как хотелось бы и не так, как, напевно, хотелось бы России. Ну, не так, как хотелось бы российцам, так сказать, но вот компромисс будет тяжкий. І наступнае пытанне пра іншы геапалітычны вектар. Ці вернецца сёлета ў Менск амбасадар США? Прынцыпова гэтае пытанне ўжо было вырашанае, пра гэта заявіў міністр замежных справаў Беларусі Владзімір Макей, але вось практычна, ці прыедзе ў 2019 годзе амбасадар Злучаных Штатаў Амерыкі ў Менск? Віталь. Я думаю, верагоднасць гэтага вельмі вялікая. Беларускі бок всяляк хацеў бы, каб гэта адбылося як мага хутчэй, прынамсі, каб гэта адбылося да прэзідэнцкіх выбараў 2020 году, каб у гэты момант выбараў амерыканскі амбасадар быў у Менску. Ну і тут, калі сапраўды многім людзям, ну, незнаёмым з гэтай дыпламатычнай рутынай, здавалася б, што ўжо дамовіліся, ўжо аб'явілі. Некалькі разоў былі такія сенсацыйныя паведамленні, што вось ужо прынцыповая дамоўленасць ёсць. Але, ну, сапраўды, дыпламаты ёсць шэраг такіх, ну, літаральна самых побытавых практычных пытанняў, якія трэба вырашыць літаральна ад дзейнасці, ну, такой літаральна камунальнай дзейнасці амбасады і гэтак далей, каб все гэта ўжо прывесці да абсалютнай адпаведнасці ўсім канвенцыям і всему астатняму. Таму і можна патлумачыць, што это цягнецца дастаткова доўга, але, паўтаруся, палітычная воля, я б сказал бы свой прогноз, что не до
вот фактично 2019 года, а до другой половины 2020 года, то бок до президентской кампании, мне здаецца, американский амбассадор повинен вернуться в Минск. Дзякуй, Віталь. У кастрычніку адбудзецца яшчэ вельмі важная падзея для Беларусі – чарговы перапіс насельніцтва. Нагадаю, кожныя 10 гадоў яны праходзяць. Падчас мінулага перапісу каля 53% людзей назвалі беларускую мову роднай. Юрый, які ваш прагноз гэтым разам? Цяпер гучаць розныя заклікі да людзей, як галасаваць у вельмі важным моўным пытанні. Які будзе канчатковы я перапісу рызыкну моўны? сказаць менавіта прагноз па роднай мове. Я думаю, што ён ці застанецца такім 53, ці крышачку вырасце. Так, сапраўды гучаць розныя заклікі, але вот механізм, я думаю, ён не толькі з заклікамі звязаны, а справа тым, што значная частка насельніцтва ўсё ж такі ўспрымае мову, родную мову, як знак ідэнтычнасці. І вот днямі Светлана Алексеевич сказала, что я скажу на переписи, что у меня родная мова белорусская, хотя я говорю по-российски. И на мой погляд, все ж таки основным механизмом, як бы психологичным механизмом, який вот ці утрымае, ці нават подвысить колькасць тых, хто скажа, что родная беларуская мова, это, як не дзіўна, вайна. Вайна в Украине, якая як бы умацовывае ідэнтычнасць украінцаў і беларусаў таксама. Что як бы мы все ж таки, як бы мы беларусы. А таму вот пэўны рост я прагназую. Што тычыцца, скажем, мовы побытовой мовы, на переписи 2009 года это было 23%, я не выключаю, что нават знизится. Ці застанецца таким же. То есть процент родной мовы беларускай вырасце, а мовы побытовых зносінаў беларуская не ведаю. Можа і так, і гэтак. А чым вы патлумачыце гэта? Потому что это меньше, это меньше звязано з ідэнтычнасцю. Это все ж таки пытанне про реальныя паводзіны. А роднасць, роднасць тут хто як успрымае. Хто можа ўспрымаць як мову, якой тебя вучыла маці, а хтосьці як вучыла бабуля, а хтосьці як вот просто той механізм, про які сказала Алексеевич. Я беларуска, таму у меня родная беларуская. Размовы пра лібералізацыю ўнутранай палітыкі Беларусі спынілі, здаецца, самыя вялікія аптымісты. Надта шмат крокаў у зусім адваротным кірунку зрабіла беларуская ўлада за гэтыя паўгода. І бадай, што самы паказальны крок – крыжалом у Курапатах, знос крыжоў, пастаўленых актывістамі ў народным мемарыяле. Віталь, якая будзе сітуацыя ў Курапатах да канца году? Мне падаецца, сітуацыя будзе невесёлая, у тым сэнсе, што ўлада працягне тое, што яна называе навядзенне парадку, ці в іншых варыянтах яна ў адносінах да іншых тэмаў і іншых людзей называла гэта унармаваць, паставіць пад кантроль і гэтак далей. Па тых ці іншых прычынах улада вырашыла, што трэба такі парадак навесці і в Курапатах, і пры гэтым яна нават, скажем, можа быць і шчыра, не мае ніякіх вельмі моцна негатыўных, скажем, інтэнцый у гэтым дзеянні, проста менавіта, каб ледзь не апошняя та кропка в грамадстве, якая была без парадку, якая не была кантраляваная ўладай, цяпер там павесіць гэтыя вазончыкі, паставілі гэты плот, яшчэ лавачкі побач, як мне якраз падаецца вельмі абгрунтаванае меркаванне, якое ўжо гучала з вуснаў іншых людзей, што гэтым улада як бы здымае такую, наўмысна это робіць, здымае такую сакральнасць Курапатаў, робіць з гэтага нейкі звычайны парк, там лавачкі і гэтак далей, наўмысна, каб менавіта в пэўным сэнсе прыземліць сакральнасць і значэнне сэнсу гэтага месца. Александр Лукашенко у штогадовым пасланні абвясціў, што сёлета пройдуць парламенцкія выбары, мы пра гэта ўжо гаварылі. У цяперашнім складзе палаты прадстаўнікоў 2 дэпутаткі дэмакратычных поглядаў. Гэта Алена Анісім і Ганна Канапацкая. І перш чым мы пяройдзем да прагнозу, давайце паслухаем ізноў музычных герояў Лявона Вольскага. Слушайте, дорогие дети, без женщин жить нельзя на свете. А мы нас искушаюсь, то жизнь нашу упрощаюсь, в квартиры, в кино и на банкете.
кабеты, што маюць сродкі, маюць мэту. Вось і ў парламенце цяпер двух нашых маеце, я спадзяюся, ходзіць ім імпэту. Но тут не обойтись без критики. Что же вы лезете в политику? Ну прошли вы ее в парламент, все равно вас обломают. Вы же сами понимаете стилистику. Спадарыні Анісім з Канапацкай, не слухайте вы саўку спеў дурацкі, але відайце раду, но вядзеце там парадак у балоце замешалых псевдофракцый. Может, пошили бы пальто или мужу и детям борщ готовили. Это же женщина прекрасно, торжественно, а депутаты это не по профилю. Юра, колькім дэпутатам ці дэпутаткам дэмакратычных поглядаў дазволяць трапіць у новы склад палаты прадстаўнікоў? 0, 2, ці застануцца Анісім і Канапацкая? Ну, я, па-першае, хочу сказаць наконт вось, як бы, песенкі «Саўкі і грычкі». Я б не сказаў, што іх абламалі. Ні Канапацкую, ні Анісім. Так, яны там не сталі, так бы мовіць, цэнтрам рэвалюцыі, але сваю пазіцыю яны даволі выразна выказвалі і шмат чаго дамагліся. Я мяркую чамусьці, што Анісім застанецца в складзе палаты прадстаўнікоў. Ну, так бы мовіць, мягкая беларусізацыя. Паказаць в тым ліку і рускім сябрам, што ў нас, маўляў, все-таки Беларусь, а не Рязань. Вот. А Канапацкая хутчэй за ўсё не трапіць, але не выключана, што іншы ці іншая все ж таки трапіць, ну, такіх больш-менш дэмакратычнай пазіцыі. Вот я думаю, што некая квота ў 2 чалавекі, ну, вот я рызыкну такі прагноз даць. А ў гендерным пляне? Магчыма, 2 жанчыны. Ну, ізноў жа, раз такая традыцыя, так бы мовіць. Толькі жанчыны, як ваша перадача. Сёлета ўступіў у дзеянне адноўлены дэкрэт аб дармаедах. Цягам году ў яго перыядычна ўносіліся пэўныя змены. У 2007 ён выклікаў сапраўды сацыяльны выбух. Віталь, як вы мяркуеце, ці будзе гэты выбух ізноў? Ну, ведаеце, мы можам што заўгодна казаць пра беларускую ўладу, і это будзе правільна, але адно можна на гэты момант зафіксіраваць, што яна часам, не ва ўсіх пытаннях, але часам вучыцца на сваіх памылках. Стаўленне да дэкрэту можна, напэўна, аднесці да гэтай тэмы. Улада ўбачыла, які сацыяльныя, скажем, ну не выбух, а хаця бы сацыяльныя пратэсты выклікала з'яўленне і пачатак ажыццяўлення, скажем дакладна так, гэтага дэкрэту ў 17 годзе. Яна яго паднулявала, яна яго фактычна даволі істотна змяніла. І я вось магу сказаць з асабістага досведу, бо ну, невялікі сакрэт, што там журналісты замежных выданняў таксама патрапілі ў гэтую катэгорыю, у тым ліку журналісты «Свабоды». І калі я прыйшоў свой выканкам, то ну, жанчына, якая там працавала, была, што называецца, хоць да раны прыкладае. Такая лагодная, добрая. Я нават вайшоў, жартуючы, я да вас як дармаед да дармаедаў. Яна не адрэагавала на мой жарт, так усміхнулася, скінула вочы, але не стала ні абурацца, нічога. І мы працягнулі, значыць, працу, там адзін дакумент показаў, і все, мяне з гэтага спісу дармаеду выключылі. Пры гэтым яна таксама па тэлефоне тэлефанавала іншым, відаць, кліентам, як я іх называю, людзямі, якія павінны былі прыйсці, таксама вельмі лагодна, калі ласка, прыходзьце, все зробім, выключым вас. То бок, ну, можна, конечно, казаць, што гэта і, скажем, уласцівасць беларускай бюракратыі, якую неаднаразово крытыкуюць, але якая часам умее гаварыць людзьмі. Але я думаю, тут ёсць і загад, паколькі гэтыя мае сведчанні, яны пацвярджаліся ў сацыяльных сетках і іншымі людзьмі, якія кажуць, што сапраўды там зараз такое выстаўленне вельмі лагоднае, прыходзьце, мы вас выключым. То бок улада стараецца тут гэты самы сацыяльны выбух, асабліва, магчыма, перад выбарамі, не размываць. Але все-таки зусім этот дэкрэт не закрылі, не адмянілі. Я думаю, гэта зараз менавіта мае перадвыбарчы эфект, і я не выключаю, што калі ўжо пасля выбараў зноў сутыкнуцца з эканамічнымі праблемамі, зноў пабачыць, што там падаткі не паступаюць, яны паспрабуюць зноў з гэтым дэкрэтам нешта зрабіць, але ўжо менавіта маючы той негатыўны досвед, які быў у іх у 18 годзе.
Юра, сёлета чарнобыльскі шлях не адбыўся таму, што арганізатары фактычна адмовіліся сплачваць уладам вельмі вялікую суму, якую цяпер трэба плаціць за правядзенне масавых акцый у горадзе. Атрымліваецца, што ўлады проста так спыняюць актыўнасць грамадзян, апазіцыйную актыўнасць не толькі праз традыцыйныя рэпрэсіі, а проста фінансава. Ці працягнецца гэта практыка надалей? Ці можа яе скасуюць і зменяць неяк? Хутчэй працягнецца, але ёсць невялікая імавернасць, што і скасуюць з прычыны дыялогу з Захадам. Под выборы заўсёды пачнецца, можа какая-то форма прызнання, можа АБСЕ вырашыць так, а не эдак. А з таго боку будзе сказана, у вас такія, так сказать, порядкі, якія фактычна выключаюць магчымасць масавых акцыяў, дык, можа быць, вы ўсё ж такі як бы ее скарэктуеце, а яе ўжо скарэктавалі адносна рэлігійных мерапрыемстваў, масавых мерапрыемстваў, уже недавно скарэктавалі. Так што я бы сказаў так, 50-50. Магчыма, што і гэта і нейкім чынам скасуюць ці рэдукуюць, таму што зараз это суммы абсалютна непад'ёмныя для грамадскіх арганізацый, яны не могуць, у них няма столькі грошай. Ці застанецца нейкае сімвалічнае, ці проста скасуюць, таму што ўсё ж такі какая-то размова ідзе з Захадам, так бы мовіць. Але як бы фактор, конечно, тут толькі Захад. Віталь, сёлета спаўняецца чвэрць стагоддзя, як Беларусю кіруе Александр Лукашенко. Ці будзе гэты год апошнім годам прэзідэнцтва Александра Лукашэнкі? Нескладанае, напэўна, пытанне для прагнозу. Нескладана. Это, ведаеце, Ливерпуль гуляе з клубам 3-й англійскай лігі, на ставкі на Ливерпуль 1-0-1, а на клуб 3-й англійскай лігі 100-1. То бок і тут, натуральна, што даволі вялікая верагоднасць, што Александр Лукашенко выйграе гэтыя прэзідэнцкія выбары. І тут, канешне, было б намнога больш, скажем, дыскусійным пытанне, ці пасля таго, як ён выйграе выбары ў 2020 годзе, ці будзе апошнім яго наступны прэзідэнцкі тэрмін, які будзе ён да канца, і ці будзе ён апошнім. Вось гэта ўжо то, над чым можна разважаць. І, на жаль, все гэтыя разважанні, яны маюць не толькі там нейкія сацыяльна-палітычныя і іншыя падставы ў сваім грунце, а яшчэ і такую, скажем, нематэрыяльную рэч, як асабісты характар і здароўе Александра Лукашэнкі. І ўвесь час людзі, якія опіраюцца на нейкую базу палітычных дадзеных, вымушаны ўлічваць гэты зусім нерацыянальны і нематэрыяльны аргумент. Днямі быў апублікаваны прагноз шэрагу беларускіх экспертаў пра тое, што адбудзецца з краінай у бліжэйшыя 5 гадоў. Сярод экспертаў былі і вы, Юры, і агульная супольная выснова, і Віталік гэта пацвердзіў, нічога асабліва не зменіцца. Ці гэта сапраўды вынік кампетэнтнай ацэнкі альбо вынік з'явы, вядомай, напэўна, кожнаму беларусу? Пра гэта ў моўнай перадачы Вінцука вячоркі. Вітаю, шаноўнае спадарства. Агульная млявасць і абыякавасць да жыцця. Ці ведаюць нашыя суразмоўцы гэты выраз? Ці чулі яго? Чуў. Это такая беларуская прымаўка, і я думаю, она для ўсіх вядомая, хто ўжыўся ў Беларусі. Вядомая прымаўка, але ў школе яе не вывучалі і не вывучаюць. Хіба што які-небудзь крэатыўны настаўнік можа паставіць такі дыягназ соннаму двоечніку, каб таго абудзіць. Бальшыні нашых мінакоў значэнне як слова «млявасць», так і ўсяе фразы цалкам зразумелыя. Это когда такое состояние, когда ничего не хочется, то есть не пить, не есть, вот и говорят, что типа агульная млявасць, абыякавасць да жыцця. Акадэмічны беларуска-расейскі слоўнік перакладае на расейскую слова «млявасць» ажно 3 варыянтамі: вяласць, расслабленасць, томнасць. Як бачым, значэнне дастаткова шырокае, і фактычна няма ніводнага расейскага слова, з якім нашае ідэальна супадала б. Таму перакладаць нашым мінакам гэтае слово на расейскую, ой, як цяжка. Ой, даже не могу сейчас перевести. Млявость. Это такое слово, что лучше на белорусском говорить, чем на русском. Это я знаю, но не хочу говорить. Бо гэта, відаць, дзяржаўная таямніца.
І ўсё ж паспрабуйма дамагчыся, каб менчукі, калі верыць перапісу, двумоўныя, ўсё ж такі неяк яго пераклалі. Общая утомляемость. Всеобщее недомогание? Не знаю, может быть, всеобщая усталость? Хоць і па-рознаму, але ў цэлым слушна. Карацей, Наверное, что-то негативное, я полагаю. адкуль выраз узяўся? Літаратарка Марыя Мартысевіч высветліла, што некалі ў пачатку 90-х гэта была рэкляма паслугаў нейкай канторы псіхалагічнай дапамогі. Пацвердзіць, на жаль, не магу, проста тады было не да тэлевізіі, але калі нехта з вас, шаноўныя гледачы, можа назваць аўтара гэтага неўміручага выказвання, то дайце знаць. Таму што тая кантора канторай, але чалавек стварыў фразу, якая пайшла ў вечнасць. Лягчэй ідзе пераклад усяго выразу ў цэлым. Слабость всеобщего тела и не хочется жить. Общая, наверное, усталость и безразличие к жизни. Общая лень и безразличие до жизни. У беларускай мове слова «млявасць» словаўтваральна не самотнае. Ёсць дзеяслоў «млявець», это значыць рабіцца млявым. Ёсць прыметнік «мляўкі», это нейкі парны, гарачы, той, які да млявасці даводзіць. І ёсць нават слова «млевата», якое ведалі беларусы заходняй браншчыны. Зрэшты, зразумець слова могуць многія славяне. Яно таго ж кораня, што і млець, самлець, па-польску земдляць, па-чэску омдліт. І вельмі цікава, што фразу ў цэлым разумеюць і па-свойму цэняць расейцы, чымсьці яна іх падкупіла. Многія яго там ведаюць ці то з падарожжаў у Беларусь, ці то з Сеціва, і менавіта ў Сеціве дырэктарка нейкай фірмы піша: «Сотрудник мой говорит, что у него сегодня огульная млявость. Что я должна подумать?» И люди дают ей варианты отказов. «Тяжелый случай, лучше не подходите». Огульная млявость – состояние легкой нирваны. Треба сказать, что довольно близко. И врешті, что он белорус. Нашае выказванне пра млявасць уражвае вольных ад лінгвістычных стэрэатыпаў усходніх суседзяў і натхняе іх вось на такія шчыраванні. «Дивная красота и древняя древность белорусского языка меня завораживают». Вось так. А мы не цэнім. Як бачым, расейцы асацыююць гэты выраз пераважна з намі, з беларусамі. Можа, у ім і сапраўды зашыфраваныя нейкія патаемныя рысы нашага нацыянальнага характару. Мы не ўтрымаліся і задалі такі адпаведнае пытанне нашым рэспандэнтам. А ці характерно для нашего менталитета такі стан? В определенных состояниях, я думаю, это характерно для любого человека во всем мире. Ну, я не знаю, кому как. Мне, допустим, это не дает, времени нету просто расслабляться. Я думаю, это характерно для некоторых людей. Карацей, цвёрда трымаўся юнак на дапросе. Ніхто не прызнаўся, што гэта пра яго альбо пра нашу нацыю ў цэлым. Млявасць з беларусамі не асацыююць. Ну што ж, на гэтай пазітыўнай ноце і развітаемся. Тым не менш, агульная млявасць і абыякавасць да жыцця часам гэта сапраўднае стаўленне, а часам маска, якая хавае чаканне і прагу да пераменаў. Будучыня часам разбурае самыя абгрунтаваныя прагнозы, а ствараюць яе людзі, іх воля, жаданне і ініцыятыва. Такі кантэкст тых падзеяў, пра якія мы разам з Юрыем Дракахрустам, з Віталём Цыганковым думалі, спрачаліся, шукалі адказы разам. Да сустрэчы ў верасні.